Там девка по грибы ходила в зеленому гаю заблудила, в зеленому гаю заблудила. Приблудила в зеленому дубу, ой, тут же я ночувати буду, ой, тут же я ночувати буду. Я и думала, что дуб зелененький, аж там стояв козак молоденький, аж там стояв козак молоденький. Ти, козаче, молодий, гультаю, і виведь мене з зеленого гаю, виведь мене з зеленого гаю. Виведь мене з зеленого гаю, я й молода, дорожки не знаю, я й молода, дорожки не знаю. Ой, коли б ти дорожки не знала, ти б козака гультаєм не звала, ти б козака гультаєм не звала. А сказала б, козаче соколю, і виведь мене з зеленого й бору, виведь мене з зеленого й бор. Виведь мене з зеленого бору, й дай заведь до самого двору, дай заведь до самого двору. Я з подворки, буйний ветер віє, ой, там козак пшениченько сіє, ой, там козак пшениченько сіє. Сіяв, сіяв, не досіяв конца, й оглянувся, не сидівка хлопця, й оглянувся, не сидівка хлопця. Ти, козаче, возьми дитину, як не возьмеш, на ролі покину, як не возьмеш, на ролі покину. Ой, дівчино, яка ж ти дурненька, яка є наша дитина гарненька, яка є наша дитина гарненька. Ляля, на сенажаці, медунічка, Купа-лялю, купа-лялю, там куковалась газюлечка. Купа-лялю, купа-лялю, я куковала, правду казала. Купа-лялю, купа-лялю, Янка Марисю хоче взяти. Купа-лялю, купа-лялю, не буду брать, не умеешь жать. Купа-лялю, купа-лялю, выйди на нивку, только ляжать. Купа-лялю, купа-лялю, на сенажаті, медунічка. Купа-лялю. Ой, пойдем, сестрицы, под ясну зарницу, ночь малая, ты купальная, ночь малая, ты купальная. Наберем, сестрицы, желтого песочку, играй солнца, и зарою, играй солнца, и зарою. Посыпьем, сестрицы, в тапки под окенцем, ночь малая, ты купальная, ночь малая, ты купальная. Посеем, сестрицы, белого горошку, играй солнца, и зарою, играй солнца, и зарою. Горошку не взысти, мне в тапки не быть, ночь малая, ты купальная, ночь малая, ты купальная. Унучка моя, ты ж ведаеш, што заўтра Тройца, і мы прыйшлі збіраць расліны, каб іх асвяціць у царкве. Ведаю, бабушка. Вот давай побачым, што у нас тут. Вот это мята. Мята гэта вельмі мудрая трава. Перад Тройцай збіраюць мяту. Дзікая мята ёсць, і ёсць свойская. Так вось дзікую мяту у царкве асвячаюць, а потым у ёй дзетак малых купаюць, каб яны былі спакойныя. Калі чалавек нервуецца, ён чаю заварыць такога на мяце. У царкве мяту свяцілі, чабор свяцілі, аір, любісток свяцілі. Вось нам трэба з табой найти чабор. У гэтых месцах ён расце. Ён, праўда, яшчэ не цвіце, ён цвіце уже у другой палавіне лета. Вот ён выглядзіць такі маленькія такія лісточкі ў ём. А калі ён цвіце, дык ён цвіце такімі сіненькімі фіолетавымі цветочкамі. Ось ён тут і ёсць. Глядзі, унучка, калі ты хочаш узяць якуюсьці расліну, вот калі прыходзіць чалавек, ты хочаш узяць яе на лячэнне, ты не падыходзіш і яе не рвеш, а ты кажаш: Господи, благослови, небо батько, земля матка, ты эту расліну вырастила, дазволь яе узяці на лячэнне, на здароўе. І потым наклоняешься да яе, нахіляешься, так вот ціхенька адрываеш. Калі яе мала, ты много не бярэш, трошкі шукаеш у іншым месцы, каб не стажаць. Вот так вот трошкі яе адрываеш ціхенька, адрываеш. Вот, і кладзеш сабе, кладзеш, колькі табе трэба. Потым яшчэ пайшла пашукала, яшчэ трошкі, таму што трэба цаніць расліну, каб яна не прападала. Калі кветку зрываеш, кажы: «Зрываю кветку, пакідаю корань». А калі лісцікі, скажы: «Зрываю лісцікі, пакідаю корань». І далей расці, і людзям карысць нясі. Вот так вот. Раней не дазвалялася абы каму марна гэтыя расліны вырываць, а толькі людзям, которые гэта ведалі. Жанчыне ў асаблівыя дні забаранялася хадзіць у лес. Калі жанчына не можна ў такія дні ў церкву ісці, то не можна і збіраць лекавыя расліны. А калі прыходзіш, ты паглядаеш: «О, якая ж ты раслінка, прабач мяне, што я цябе бяру. Я цябе бяру для карысці, для лекаў, каб ты памагла камусьці. Раз ты вырасла, табе Бог даў, і зямля цябе вырасціла, то ты і чалавеку дапамажы». Вось гэта ў нас любісток. Любісток — это вельмі папулярная такая зёлка. Бачыш, панюхай, как ён пахне. Гэтым корнем любістока, это называлася прываротнае зелле. Коранем гэтага любістока дзяўчаты мылі валасы, і лічылася, што хлопцы все вельмі за імі будуць тады бегаць. А яшчэ на ём варажылі, каб хлопцаў пры сабе прысушыць, які падабаецца. Корань яго вельмі памагае ад алкагалізму. Настойваеш на гарэлцы гэты корань і даеш чалавеку, які вельмі злоўжывае алкаголем. Ён некаторы час пап'е, і яго вельмі адверне ад гэтага, таму што корань мае своеасаблівы такі пах. Калі дзеўка не замужам, дак ось у церкве свецяць гэтую расліну, любісток, а потым яго ў хаце вешалі. Тады ўжо быстро хлопцы хутка ў сваты пойдуць. Толькі гэтай сакрэт, моя галубка, унучка моя, нікому не расказвай. Калі што я табе раскажу, а ты перакажаш другому чалавеку, яно не будзе маць сілы. Ну, мы зараз пойдем яшчэ аіру нарвём. Раней аіры рвалі і вымывалі чыста падлогу, усцілалі ўсю хату аерам. І ў хаце быў пах, лічылася, што ён злых духаў праганяе. На Тройцу ў гэты дзень памерлыя родзічы, якія паўміралі, сваякі, яны ўсе на свае селішчы вяртаюцца. І зелянінай рознай прыбіралі ўсё, і ў гэтай зеляніне яны як бы хаваліся. Унучка моя, зараз мы с тобой нарвём аіру. Аір вельмі цаніўся, і к Тройцы гэта было асноўное такое зелле. Вымывалі падлогу, раскладвалі яго. Ось аір, о, ён расце у вадзе. Бач, як он добра пахне. Ось. Яго не можна ні з чым перапутаць, ён для лячэння. І дзяўчаты мылі галаву гэтым з корня адварам или з гэтымі, бач, як яго, такія і косы у цябе будуць, як будзеш мыць аірам, хорошие такія, доўгія. Яго церкве асвячалі, і ён лічыўся, што злых духаў праганяе. У хаце рассцілалі яго, і па хаце ішоў такі дух прыемны, і ніякі злы дух ужо не мог пераступіць парога. А яшчэ, моя галубка, трэба палынь. Вось, о, вось палынь. Палынь такая вот, гэта таксама палынь, называется Чарнобыль яна, чарнобыльнік. А гэта вот серабрыстая палынь. Яна так ад нечыстай сілы добра зашчышчае вот. Яе людзі некаторыя перад парогам садзяць. Вось яна гаркаваты такі пах. Яна ў лячэбных таксама розных мэтах яе бяруць. Бачыш, тыя травы, якія мы з табой збіралі, пасохлі, яны цудадзейную сілу набылі, бо ўжо сёння купальская ноч, і гэту сілу цудадзейную можна цяпер уже на карысць яе ўжываць. Бабуля, зрабі мне чай. Вельмі добры, для бодрасці, бо мяне падругі чакаюць уже на Ой, галубка купальні. моя, хадзі сюды, хадзі, моя внучачка, хадзі, моя красавічка. Яна пойдзе зараз, мы табе добры чай табе зробім. Вот возьми з этой баночки вот этих ягодок. Сюды накидай. Так, на, потолчи. Хуценька. Так, зараз мы гэтых, о, табе, о, добавим. Толькі нікому не кажы, з чаго я табе рабіла. Каб ніхто не ведаў, каб ты мне была самая прыгожая, самая румяная, самая такая веселая будешь там. Все, зараз давай табе нарым. О, пойдзеш да сваіх сябровак. Ты вельмі разумная дзяўчынка. Ты ў мяне ўсё запамінаеш, будзеш сама гэтыя зёлкі збіраць і сама будзеш ведаць усе назвы. Спасибо тебе, бабушка. Ось, ты разумная девочка у мяне. Ой, пожену на яр товар в долину, телята й сама. Подивлюся, де милого хата. Сама стану й подивлюся, де милого хата. Його хата за дворою, моя за другою, чи будеш ти так за мною, як я за тобою? Чи ти тужиш так за мною, як я за тобою? Тужить батько, тужить маті, тужить вся родина, й чого й наша родна дочка така нещаслива. Чого ж наша родна дочка така нещаслива? І хороша, і чорнобрива, а щастя немає, полюбила й багатого, а он п'є, гуляє. Полюбила й багатого, а он п'є, гуляє. О, сяброчкі, якія ў нас прыгожыя лялькі атрымаліся. І сапраўды, паглядзіце, Вельмі якія прыгожыя. Дзяўчаты, а ці праўда, што кукла-купалка — гэта кукла аднаго дня? Праўда. Сапраўды так, да. А чаму? І рабілі яе на Купалле. А зараз мы на нашу ляльку павяжам стужачкі і мысленно пазбавімся ад бед і хвароб. Ох, подай мне. На кожную беду, хваробу отдельная стужачка. Павязваем. Каб не болела голова. А у мяне каб спина не болела, каб ушли все турботы. Хай уже буду не бедна да багатая. Чароўная, Купалка, забяры нашы беды, хваробы, панясі іх на чорныя воды. Купалка, Купалка, забяры нашы беды, хваробы, панясі іх на чорныя воды. І кідаем, так? Ходила, блудила в вишневом саду, щипала, зривала червону рожу, щипала, зривала червону рожу. Щипала, зривала я червону рожу, кидала, бросала й на бистрой воду. Кидала, бросала й на бистрой воду. Пливе моя й рожа под нові ворота. Не збійся, козаче, що я сирота. Не збійся, козаче, що я сирота. Не смійся, козаче, що я сирота. Коли прийшов свати, то я не пошла. Коли прийшов свати, то я не пошла. Не бойся, девчино, свати не приду. Поїду в Росію, ще й краще знайду. Поїду в Росію, ще й краще знайду. Об'їхав Росію й усі города, не знайшов кращої, як та. Сирота. Не знайшов кращої, як та сирота. Приїхав козаче под тіє ворота. Накажи дівчині, котра сирота. Накажи дівчині, котра сирота. Вийшла та дівчина заплаканая, видно, по дівчині засватаная. Видно, по дівчині засватаная. Я не знаю, положи. Будешь дай ганочку жалкувати, як не буду по вулиці, ось гуляти. Як не буду по вулиці все гуляти, дай по твоєю кенечку, ой, подбегати. Дай по твоєю кенечку подбегати. Даю твоє мамки родной, ой, се питати. Ой, чи вдома є ганочка, чи немає, нехай вийде на вулицю, ой, погуляє. Обозвався до Іванку у світлиці, й одгуляла вже ганочка, ой, на вулиці. Господу Богу помолюся, Пречистая Мати Святой поклонюся, Святому Отцу Миколаю, великому чудотворцу. Першим разом, першим часом, орлом еду, ужом погоняю, гадюкой подпирожает, от всякого злого духа на все свое житё отвяжуся. Выйду я у двору, дворы вода, на воде той купина, на купине гадина-то. Я тую гадину посяку, порублю, всем своим ворогам, неприятелям на будущее житё в сердце и в очах, клевету, злу беду замовляю. Господи, да поможи. Господу Богу помолюся, Пречистая Мати Святой поклонюся, Святому Отцу Николаю, великому чудотворцу, другим разом, лепшим часом. Орлом еду, вужом погоняю, гадюкой подпирожаюся, от всякого злого духа на все свое житё отвяжуся. Выйду я у двору, дворы вода, на воде той купина, на купине гадина-то. Я ту гадину посяку, порублю всем своим ворогам, неприятелям на будущее житё, в сердце в очах клевету, злу беду замовляю. Господи, да поможи. Господу Богу помолюся, Пречистая Мати Святой поклонюся, Святому Отцу Николаю, великому чудотворцу, третьим разом, лепшим часом. Орлом еду, вужом погоняю, гадюкой подпирожаюся, от всякого злого духа на все свое житё отвяжуся. Выйду я у двор, у дворы вода, на воде той купина, на купине гадина-то. Я ту гадину посяку, порублю всем своим ворогам, неприятелям, на будущее житё, в сердце в очах клевету, злу беду замовляю. Откоснитеся, отворотитеся, вороги, от меня. Господи, да поможи. Дмитрий.